тут адказ на пытанне, ці можна размаўляць там з Лукашенко, з кім. Я думаю, калі мы зыходзім з таго, хто нашы мэтавыя групы, то гэта не Лукашенко. Лукашенко гэта тупік. А вось калі мы бяром номенклатуру, так, прыхільнікаў Лукашенко, так, нашых прыхільнікаў, так. І па кожным гэтых з трох групаў я просто перакананы, што большасць, выбіраючы там сілавы нейкі сцэнар, варыянт, які сёння не рэалізуемы. І вось круглы стол, яны прагаласуюць за круглы стол. Чаму? Што змянілася? Для номенклатуры давайте вот возьмем гэты кавал. Для номенклатуры што з'явілася? Яны не могуць прыехаць на Лазурнае пабярэжжа мора, яны не могуць прыехаць у Прагу, куды ўжо многія ездзілі, каб пазначыць, адсвяткаваць там дзень народзіны ў сябе ці сваёй дружыны. Гэта ў іх было. І ім гэта комфортна. Яны маюць значна меншыя магчымасці, каб іх дзеці інтэграваліся там у Еўропе. І падаўляючая большасць чыноўнікаў, яны людзі прагматычныя. Яны за тое, канешне, каб быць каля ўлады, мець пасаду, атрымоўваць нейкія плюшкі, але разам з тым яны, канешне, за тое, каб быць часткай цывілізаванага свету.